Уладзімір Караткевіч, «На Беларусі Бог жыве». Чытае Віталіна Мельнікава. На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Тую праўду сцвярджае раса ў траве і адвечны зор карагод. Тую праўду сцвярджае упартасць хваль і продкаў запавет, і мовы залатая сталь, і нашых дум сусвет. Тую праўду сцвярджаюся зноў і зноў, усім лёсам няхай спакваля. У хмарах дубоў, у вясёлках агнёў купальская наша зямля. А няма нідзе вярнейшых сяброў і прыгажэйшых жанчын. Гэты край раскрытых душ і дзвярэй, гэты край твой дом і сабор. У нас 20 тысяч з лішнім рэк, 11 тысяч азёр. Нам ёсць што піць, з-пад мосткаў ліць, чым палі свае акрапіць. А як давядзе, то ёсць нам дзе і ворага ўтапіць. І тая памяць жыве не ў царкве, а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве, і хай сабе жыве. А калі ён шле на нас кару і гнеў, ну што ж, мы з ім свае. У вяршыні самых гонкіх дрэў маланка з неба б'е. У вяршыні маленькіх і ніцых дрэў маланка ніколі не б'е. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве, і няхай давеку жыве.